Слава Україні! Прийшов, каб падтрымаць усіх тых, хто яшчэ верыць. Ёсць людзі, якія зараз не на волі, якія не маюць магчымасці спакойна пайсці гуляць і гэтак далей. І для мяне брыдка увогуле нічога не рабіць, гэта немагчыма для мяне. Живе Беларусь! Дякую вам, що кожен з вас на свой спосіб кричить про вольную Беларусь кожного дня. Недавно ваш бацька стаў героем эфіру на беларускім дзяржаўным тэлебачанні прапагандысцкім. І я бачу, што ён перасоўваецца з ахоўнікамі. Скажыце, як вы ўвогуле, як дачка палітыка такога маштаба, вы себе пачуваеце? Ну як, мы боремся далей, так мы не можем адступаць, мы павінны змагацца за нашу незалежную, вольную еўрапейскую Беларусь. Будзем рабіць далей усё, каб вярнуцца дадому. Я заўсёды барусь за свае правы, и кожны чалавек должен бороться и не бояться. Нас власть победила, когда мы испугались. Конечно, хотелось бы гэты час шпацыраваць по нашим беларускім гарадам, и прыйдзе гэты час мы гэта будем рабіць. Хай боится нас Лукашенко, ему не удалось взломать белорусов. Что вы скажете людям, которые зараз глядят нас у Беларуси? Не бойтесь. Калі нехта губляе надзею, падумайце аб тых, хто сёння там, а там вельмі цяжка. Калі ў цябе тут напісаны год вызвалення, не 22, не 21, а 27, 29, 31, 32 год. І вось там людзі з такімі тэрмінамі не губляюць надзею. Усе яны ведаюць, што яны калісьці выйдуць. І выйдуць значна раней, чым тыя гады, якія ў іх там напісаны. І калі ўжо яны не губляюць надзею, то і мы не маем права.